Спорт поза палітыкай. Заклікі да спартсменаў і трэнераў байкаціраваць справу свайго жыцця і ісці супраць дзяржавы – гэта жорсткая правакацыя. Выступаць нашым чэмпіёнам пад беларускім сваім нацыянальным флагам ніхто не можа забараніць. Таму зараз спартсмены актыўна падпісваюць адкрыты зварот да грамадскасці. У ліку тых, хто выказаў сваё меркаванне, алімпійскія чэмпіёны, чэмпіёны свету, Еўропы і пераможцы іншых буйных міжнародных стартаў розных пакаленняў. Зараз у Беларусі сабрана больш як 2,5 тысячы такіх подпісаў. Нашы знакамітыя суайчыннікі і зусім маладыя спартсмены працягваюць прыходзіць у цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі і ўпраўленні па спорце і турызме, каб паставіць свой подпіс і тлумачаць, навошта ім гэта трэба. Во-первых, наверное, в поддержку белорусского спорта, в поддержку дальнейшего развития белорусского спорта. Ну и, конечно, поддержку наших ведущих спортсменов, которых мы ждем в дальнейшем очень высоких результатов на международной арене. Я подписал это письмо, потому что мне хочется выступать под своим государственным флагом, а не под каким-то там нейтральным, чтобы я все время был за свое государство.